Што тычыцца Лукашэнкі і аўтобусаў, які ўдарыў дрон. У Бранскай вобласці, дзе ехалі юныя беларускія футбалісты, Лукашенко ў паніцы, цэлыя аддзелы спецслужбаў працуюць па відэа, дзе апавядаецца рэалістычная сітуацыя. Нашае відэа на радыёрацыі там пачалі масава пісаць скаргі спецслужбісты, там всякія боты. Выпілілі гэтае відэа, таму я хачу вам патлумачыць, што адбываецца. Для Расіі на вайне кепска складваецца сітуацыя. Вось ужо Трамп пачаў заяўляць, што трэба да Пуціна больш жорсткую пазіцыю займаць. Ён кажа лідарам краін G7. Нічога не можа Расія зрабіць з украінскімі казакамі. І там такі ходзіць наратыў у Расіі, што не можам зрабіць, бо Беларусь, Хаўруснік не далучыўся да вайны. А Хаўруснік ні сном, ні духам і не думаў нават нікуды далучацца. І в гэты момант, калі яны ўжо намякаюць, што Лукашэнку трэба далучацца, это ж Хаўруснік, там поўнамаштабна наступаць па ўсёй працягласці мяжы. Значыцца, Лукашенко заяўляе тэлеканалу Аль-Арабія, што мы тут, нават калі з Расіяй будзем супраць Украіны адной ваяваць, мы не зможам абараніць нашых межаў, канец нам. І нават у Зеленскага прасіў прабачэння. У Крамлі гэта ўспрынялі як здраду і паслалі такі сігнал. Все ж ведаюць, што это ударылі маскалі. Прытым, калі б украінцы ударылі сваім баявым дронам, это аўтобус згарэў бы, там бы большая частка пассажираў загінула, упасі Господь. Это такі сігнал, каб мінімальныя страты, хоць, на жаль, жанчына загінула, Лукашенко сігнал. І яны зараз спадзяюцца, што на этом все і скончыцца, і выпіліваюць контент. І наратывы там у афіцыйных лукашэнкаўскіх медыях, што это нейкія там украінцы, неважна, вайна бывае, не трэба было Бранскую вобласць заязджаць, там рэкамендацыі не заязджаць. Але, на жаль, это можа быць толькі пачатак. Гарады Гомель, Лельчыцы, Брагін, Нароўля, Мазыр па ўсёй працягласці мяжы, Маларыта, Брэст можа запалыхаць. Вы сумняваецеся, пасля таго, як мільён людзей загінула на этой вайне, пасля таго, як яны, расейцы, ударылі па саркафагу Чарнобыльскай АЭС, і не ў першы раз, па Успенскім саборы ў Кіеве, што яны могуць мільён беларусаў знішчыць для дасягнення сваіх мэтаў. Карацей, Лукашенко прыпёрты ў кут, вельмі сур'ёзна, хутка пачнецца вельмі цікава, таму што трэба будзе займаць адназначную пазіцыю, а яна, канешне, антываенная. Зарабіць на вайне, калі ласка, а ваяваць на баку расейцаў, ісці на самазабойства не. Вы зразумелі, это пазіцыя лукашыстаў, не мая. Мая пазіцыя, што Расія это наш экзістэнцыйны вораг.